Працоўная група ААН у справе незаконных затрыманняў пастанавіла, што зняволенне Романа Пратасевіча парушае шэраг артыкулаў усе агульнай дэкларацыі правоў чалавека і міжнароднага пакту аб грамадзянскіх і палітычных правах. Добрый вечар, гэта аб'ектыў, мяне завуць Александр Пуціла, і што яшчэ сёння ў праграме? Саміт усходняга партнёрства ў Брусэлі. Афіцыйная Беларусь упершыню рэпрэзентаваная пустым крэслам. Беларусь будет слышна, белорусский народ будет там присутствовать, пускай даже с пустым креслом. Весткі з-за кратаў. Што вядома пра асуджаных у справе Тихановскага? Он сказал, что ни одного моего поста, ни одной экспертизы, которая доказывала бы мою виновность по 2 данным статьям особо тяжким, не было предъявлено. Жыццё становіцца даражэйшым, у тым ліку і для прадпрымальнікаў. Это политический шаг. То есть сделать так, чтобы предприниматели как класс сами постепенно уходили. У Брусэлі распачаўся 6-й саміт усходняга партнёрства. Ён праходзіць пад старшынёўствам прэзідэнта Еўрапейскай рады Шарля Мішэля. Беларусь на саміце рэпрэзентаваная пустым крэслам і без сцяга. Прэм'ер-міністры краінаў Еўразвязу, а таксама кіраўнікі дзяржаваў-удзельніц еўрапейскай усходнееўрапейскай ініцыятывы абмяркоўваюць далейшую супрацу. Усходнія партнёры на сустрэчы прадстаўнікі Арменіі, Азербайджану, Грузіі, Рэспублікі Малдова і Украіны. Усходняе партнёрства праект распрацаваны Еўразвязам для інтэграцыі з 6 постсавецкімі дзяржавамі. Сёлета афіцыйны Менск заявіў, што спыняе ўдзел ва ўсходнім партнёрстве. Еўразвяз працягвае падтрымліваць народ Беларусі. За самітам усходняга партнёрства сочыць наша журналістка Аліна Коўшык. Аліна, добрый вечар. Падвядзі, калі ласка, вынікі першага дня саміту, дзе Беларусь быццам бы і не прадстаўленая. Вітаю, Алесю, вітаю, шановне господарство. Сапраўды, толькі што скончыўся саміт усходняга партнёрства. За маім плечима вы бачыце ўжо пусты хол суседняга будынку, дзе праходзіў саміт. Толькі што зрабілі так званае family фото, то бок фотаздымак усіх удзельнікаў саміта усходняга партнёрства. Усіх, акрамя Беларусі. Беларусь была не прадстаўленая ў звязку з тым, што Александр Лукашенко прыпыніў удзел Беларусі, афіцыйнай Беларусі у гэтай праграме в звязку з санкцыямі. Яму гэта сапраўды падалося не даспадобы. Церпяць ад гэтага перадусім беларусы, бо гэтая праграма была накіраваная перадусім на развіццё інфраструктуры і розных цікавых інвестыцыйных праектаў для Беларусі. Што важнага было сёння? Пакуль мы яшчэ не ведаем тэксту канчатковага дэкларацыі, але хутчэй за ўсё Беларусь там будзе моцна прысутнічаць. Святлана Тихановская звярталася сёння да лідараў розных краінаў і прасіла пра тое, каб яны прамаўлялі голасам Беларусі. Сама лідарка дэмакратычнай Беларусі сёння правяла ажно 6 сустрэчаў з прэм'ер-міністрамі краінаў. Напрыклад, прэм'ер-міністрам Славеніі Янасам Янзам яна размаўляла больш 30 хвілінаў і дзякавала за тое, што падчас іхняга прэзідэнцтва у Еўразвязе яны так моцна і шчыра падтрымлівалі Беларусь. Святлана таксама сустрэлася з прэм'ер-міністрам Словаччыны, Люксембургу, Бельгіі і Фінляндыі. І узгадняліся розныя пытанні, якія сёння меліся прагучаць ад імя Беларусі, але без Беларусі. І вось адразу пасля сустрэчы з новым канцлерам Аўстрыі Карлам Нехамерам Святлана Тихановская падзялілася са мной сваімі думкамі наконт таго, што крэсла Беларусі засталося сёння тут у Брусэлі пустым. Дело ведь не в физическом присутствии, а в той поддержке, которую нам оказывают страны. И каждая страна, я уверена, сейчас на саммите скажет о Беларуси. Поэтому Беларусь будет слышна, белорусский народ будет там присутствовать, пускай даже с пустым креслом. Так што, шановнае гаспадарства, саміт скончыўся, але вынікі яго падводзіць яшчэ трошачкі рана. Мы для вас сочым за ўсім тым, што адбываецца, і паспрабуем задаць пытанне на прэсавай канферэнцыі. Дзякуй за ўвагу. Аліна Коўшык, Брусэль. Дзякуй, Аліна. Напярэдадні ж падчас працоўнага візіту ў Бельгіі Святлана Тихановская сустрэлася у Антверпене з прадстаўнікамі тамтэйшай дыяспары ў царкве Святога Сэрца. Давайце паглядзім, як гэта было.
яе настрой зусім не святочны, як мог бы быць, калі ты сустракаешься з дыяспорай у любой краіне. І таму тое, што мы збіраемся, і тое, што мы яе падтрымліваем, гэта вельмі знакава. Нам выпала шчасце па сутнасці і абавязак падтрымаць Святлану ў гэты вельмі цяжкі для яе дзень. Гэта сапраўды асаблівы провід Божы, што ў дзень несправядлівага прысуду яе мужу якраз была дамова на тое, што яна адведае нашу парафію. Для меня Светлана Тихановская – это человек вдохновения, человек невероятной силы, и это надежда для нас всех белорусов. Живе Беларусь! Живе вечно! Палітвязні, тыя, хто іх чакае, сталі людзьмі свабоды 2021, лаўрэатамі ўзнагароды, якую штогод уручае беларуская служба «Радыё Свабода». Праціск на тых, хто адбывае пакаранне паводле палітычных артыкулаў, і на тых, хто мае пазіцыю адрозную ад праўладнай. Ірына Дарфійчук. Дар'я Лосік і Марына Адамович атрымалі спатканне са сваімі сужэнцамі, пакаранымі ўчора вялізнымі тэрмінамі зняволення ў так званай справе Тихановскага. Он сказал, что ни одного моего поста, ни одной экспертизы, которая доказывала бы мою виновность по 2 данным статьям особо тяжким, не было предъявлено. Плюс ко всему, сегодня на свидании он мне сказал, что свою фамилию за все время процесса он услышал только 1 раз. 6 блогераў і ўдзельнікаў перадвыбарчай кампаніі Святланы Тихановскай асудзілі сумарна на 94 гады турмы. Суд прызнаў іх вінаватымі ў арганізацыі масавых беспарадкаў і перашкодзе працы цэнтра выбаркаму. Родныя плануюць падаваць апеляцыі. Абскардзіць прысуд плануе і пракуратура. Маўляў, Сергей Тихановскі атрымаў занадта мяккае пакаранне. Пракурор Гомельскай вобласці Дзяніс Мікушаў патрабаваў для Тихановскага максімальнага пакарання 20 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму паводле 4 артыкулаў крымінальнага кодексу. Назначено наказание, соответственно, в виде 18 и по 16 лет лишения свободы. У Менску ж памёр трэнер па бодибілдынгу Антон Качанаў. Паводле сваякоў, год таму ён трапіў у кому, бо быў збіты падчас канфлікту на палітычнай глебе. Пасля траўмы Антон праходзіў доўгі перыяд рэабілітацыі. У яго былі праблемы з глытаннем ежы. Медыкі з хуткай дапамогі не змаглі зрабіць яму трахеатамію. Палітычная ситуация в Украине привела до того, что хтосьці з патрыётаў так званых вырашыў разрулить пытанне не словами, а ударами. Другое пытанне – это тое, что дапамога, якая могла быть оказана Антону падчас гэтай крытычнай ситуации, а ён падавіўся ежай. Фактично, это может адбыцца с кожным из нас. И она не была оказана адекватно. Палітвязень Мікола Дзядок зазнае ўсё большы ціск ад адміністрацыі магілёўскай калоніі. Яму адмаўляюць у медычнай дапамозе ды караюць за парушэнні, якіх ён не здзейсняў. Бацька Міколы мяркуе, што палітвязню пагражае карцар. Начиная с 22 ноября, когда он был переведен из СИЗО-1 Новолодарского в Минске в Могилев, на него уже составили 4 рапорта. Ну, насколько я знаю обстановку, ну и тем более с его слов, он владеет ситуацией. Это, в общем, достаточно из ряда вон выходящие обстоятельства, свидетельствующие о преувеличенном, мягко скажем, преувеличенном внимании к нему со стороны представителей администрации. Наперадзе новыя палітычныя працэсы. У суд перадалі справу блогера, журналіста і футбаліста Александра Івуліна. Палітвязню выставілі абвінавачванне ў арганізацыі ды рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Завяршылася папярэдняе следства ў справе грамадзянкі Расіі Соф'і Сапегі, якую разам з Романом Пратасевічам затрымалі ў траўні. Адвакаты дзяўчыны пачалі знаёміцца з матэрыяламі справы. Паслязаўтра прагучыць прысуд блогеру Эдуарду Пальчысу. Яму пагражае да 20 гадоў пазбаўлення волі. Праваабарончая супольнасць прызнала палітвязнямі яшчэ 10 фігурантаў крымінальных справаў. Яны затрыманыя ці пакараныя пераважна па абвінавачваннях у абразе Лукашэнкі ды прадстаўнікоў улады. Агулам лік палітзняволеных у Беларусі цяпер складае 929 асобаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Пишуць дзеці, пишуць дарослыя, лісты з розных краінаў свету ляцяць у Беларусь, з'яўляюцца цэлыя сервісы для ініцыятывы для ліставання. І ўсё дзеля беларускіх палітвязняў. Пра што пішуць у ім са свабоды і што атрымліваюць у адказ? Алена Дубовік. Кожны дзень беларусы Вільні збіраюцца, каб пісаць лісты палітвязням. Удзельнічаюць у гэтым не толькі дарослыя, але і дзеці. Толькі тут за 10 дзён напісалі 87 лістоў.
Вольга, які ви бачите сенс у листуванні з політв'язнями? Мы так даем понять нашим героям, что мы о них не забыли, мы о них помним, мы переживаем за каждого, кто находится сейчас в заключении. Я считаю еще, что это такой способ, ну не то что давления, а способ показать нашим так называемым властям о том, что мы будем за нашего героя, за каждого бороться до конца. Толькі ў Вільні ёсць некалькі грамадскіх ініцыятываў у напісанні лістоў. Ёсць такія і ў іншых гарадах. Лістуюцца і самастойна. Часто власти устраивают информационную блокаду, не пропускают письма от знакомых, родственников, коллег для того, чтобы у заключенных создавалось ощущение, что они всеми забыты, брошены. Это очень сильно влияет на моральное состояние человека. Пісаць ім можна толькі па-беларуску ці па-расейску. Тым, хто не ведае мовы, перакласці дапамогуць валанцёры. Каб атрымаць адказ ад вязня, трэба ўкласці ў канверт міжнародную марку, набытую ў Беларусі. Самыя вязні ў адказах падкрэсліваюць важнасць лістоў са свабоды. Я столькі добрых словаў атрымліваю пра сябе, што хутка буду хадзіць задраўшы нос. Гэта вельмі прыемна. Мне здаецца, што мы ўздзейнічаем сваімі лістамі на свядомасць тых, хто іх чытае. Падтрымаць можна і онлайн. На сайце праваабарончай арганізацыі «Вясна» ёсць падрабязная інфармацыя аб правілах ліставання з палітвязнямі. Я пришла, в 12, но я начала писать где-то в час, уже 4 письма написала. Все истории, мне до слез я не могу, мне жалко всех, кого садят просто ни за что. Я написала, что мне жалко, что ее посадили, что я хочу, чтобы она быстрее освободилась, чтобы она увидела своих близких. Калі вы не ведаеце, каму напісаць, на сайце politze.me можна даведацца, хто атрымлівае мала лістоў. И очень важно в письмах выражать самые простые слова поддержки, рассказывать какие-то новости. Политзаключенным очень важно знать, что их не забыли, что они не одни, чувствовать поддержку. Мне очень запали в память слова жены Владимира Лобковича, моего коллеги, о том, что письма в тюрьме – это кислород. Открытку? Да. Правіць вестку зняволенаму можна і тэлеграмаю праз пошту ці патэлефанаваўшы на гарадскі нумар 166. Алена Дубовік, Белсат. Літоўскі міністр замежных справаў Габрыэлюс Ландсбергіс і міністр транспарту Марус Скодзіс застануцца на сваіх пасадах. Іхныя заявы аб адстаўцы адхіліла прэм'ер-міністрка Літвы Інгрыда Шыманіце. А вось звальненне кіраўніка літоўскай чыгункі справа ўжо вырашаная. Совет дырэктараў літоўскай чыгункі ухваліў звальненне старшыні прадпрыемства Мантаса Бартушкі. Ён пакіне пасаду пасля пераходнага перыяду. Заявы аб адстаўцы асобаў, адказных за імпорт і транзіт праз Літву, прагучалі на фоне канфлікту вакол Беларусь-Калію. Літоўская чыгунка працягнула транспартаванне калійных угнаенняў у клайпедскія парты пасля таго, як амерыканскія санкцыі супраць беларускага прадпрыемства набылі моц. Літоўская чыгунка паабяцала спыніць транзіт беларускага калію, як толькі з'явіцца адпаведная юрыдычная база. Зрэшты, нават і тады транспартаванне можна распачаць у любым прыватным перавозчыку. Цяперашні закон гэтага не забараняе. Савет міністраў удвая скараціў пералік сацыяльна значных тавараў, рост коштаў на якія быў абмежаваны. Гэта значыць, што цэны пойдуць угару. Дзяржаўныя прафсаюзы заявілі, што возьмуць сітуацыю пад асаблівы кантроль. Улады ж прыдумляюць усё новыя падставы, каб залезці ў нашыя з вамі гаманцы. Працягне Антон Каменскі. Індывідуальныя прадпрымальнікі чакалі адмены адзінага падатку, а атрымалі яго падвышэнне. Палата прадстаўнікоў ухваліла ў першым чытанні праект новага падатковага кодексу. Кто-то из них думает, что это стало единым платежом, то есть налог, фонд социальной защиты, вот они все в одно место вкинули, а вы там кусайте пирожок и делите как хочется. Но по факту оказалось, что это не так, что это только налог. Калі змены ў падатковы кодекс будуць ухвалены і набудуць моц, адзіны падатак для індывідуальных прадпрымальнікаў вырасце ў 2,5–4 разы. Напрыклад, за рамонт і тэхнічнае абслугоўванне аўтамабіляў у Менску адзіны падатак з 306 рублёў вырасце амаль да 900. Падатак для цырульнікаў і салонаў прыгажосці са 135 рублёў до 540. Это не экономический шаг, да, это политический шаг. То есть сделать так, чтобы предприниматели как класс сами постепенно уходили. И чтобы это не выглядело как репрессии в отношении
предпринимателей. Падвышэнне падаткаў чакае не толькі прадпрымальнікаў. Раней абвесцілі ўвядзенне падаткаў на кватэры, падвысілі падатак на сабакаў, зрабілі абавязковым транспартны збор. Мо гэтак улады намагаюцца залатаць дзіркі ў бюджэце? Учора Палата прадстаўнікоў зацвердзіла ў першым чытанні дзяржаўны бюджэт з дэфіцытам амаль 3 мільярды рублёў. Павышэнне падаткаў гэта па сутнасці падрыхтоўка эканомікі да 2022 года, калі беларускія ўлады прагназуюць пагаршэнне фінансавага становішча, пачатак дзеяння санкцыяў, меншую валютную выручку, яны не могуць разлічваць на такую ж самую кан'юнктуру знешніх рынкаў, ну то трэба будзе недзе браць грошы. Калі росту падатку беларусы яшчэ чакаюць, то ўжо цяпер пачалі выдаткоўваць больш на харчы. 66% апытаных намі гледачоў адзначылі, што найбольшае павелічэнне цэнаў адчулі на каўбасы, мясныя субпрадукты і рыбу. 18% апытаных заўважылі падаражэнне рысу, грэчкі, проса і макаронаў. Сёння гэтыя ды іншыя харчы беларускі ўрад выключыў са спісу сацыяльна значных тавараў, кошты на якія рэгулявалі. Тым часам рэальныя даходы грамадзянаў працягваюць змяншацца ўжо некалькі месяцаў запар. Антон Каменскі, Белсат. У памежным з нашай радзімаю польскім Беластоку вялікая і вельмі актыўная супольнасць беларусаў. І менавіта тут адбываюцца самыя незвычайныя акцыі салідарнасці. Людзі з нацыянальнымі сцягамі купаюцца ў ледзяной вадзе. Што яны хочуць данесці ўсяму свету і як паўстала такая ідэя, даведаемся з матэрыялу Алесі Ляўчука. Могилев, привітання! Александр приехал в Белосток з Могилева. Тут на Подляшши долучился до активности у белорусской диаспоры и довелся про незвычайный способ потримать политвязню. Выкупаться в холодной воде. Мужчина каже, что давно хотел поспробовать моржевание, але ранее не было нагоды. Наверное, первое, что меня сподвигло на это, что люди, которые сидят у турмах, на Крестина, в Жодина, в інших карцерах, и они там находятся у холоде, без одеялов, без каких-то принадлежностей для спания, они замерзают. И, может, чтобы отчуть это, выказать какую-то солидарность, я вырашил робить это. Кожную неделю белорусы приезжают на один з пляжу Белостоку и купаются в ледяной воде. Берут с собой национальные стяги. Стяг ён нас грэе і разам вельмі файна, калі мы сустракаемся і знаходзімся там, паказваем нашу салідарнасць з тымі людзьмі, якія сядзяць за кратамі на Беларусі, тому што мы-то сидим в холодной воде, а яны сидят за кратами и не могут никуда выйти. Ёсць і тыя, хто пакуль не наважыўся акунуцца ў ледяную воду, аднак лічыць важным падтрымаць акцыю сваёй прысутнасцю. Гэта вельмі патрэбна і для нас, і для тых, хто зараз там, хто нас глядзіць, бо мы распаўсюджваем гэтыя матэрыялы ў інтэрнэце, і людзі бачаць нас ва ўсім свеце і бачаць пра тыя праблемы, тым больш, што гэта ў такіх экстрэмальных умовах робіцца, што на гэта проста не звярнуць увагу немагчыма. Ніхто з удзельнікаў не меў досведу маржавання. Іх аб'яднала жаданне, каб праблема беларускіх палітвязняў гучала і развязвалася. А дзеля гэтага беларусы беласточчыны гатовы працягваць акцыю да перамогі. Алесь Ляўчук, Белсат. Тема аб'ектыву на сёння вычарпаная. Далей у эфіры размову Віталія Цыганкова з Ганнай Любаковай, супрацоўніцай Атлантычнай рады, што прааналізуе, хто і як піша ў еўрапейскай прэсе пра сённяшнюю сітуацыю ў Беларусі. Гэта размова неўзабаве. Я развітаюся з вамі і зычу ўсяго самага найлепшага.